бежим бегом, да, да, ты в дом. Расскажи нам знову, что от новой истории вочу засянеть дим. Для малых бобров и для всех сябров будь бобер, а победи. Эй, гляньте, что я нашла. Что это? Чародейская скрыня. Вы готовы? Это всего флейта. Як нам начаровать, каб ты на ее не грала? Вы ничего не разумеете у музыцы? Конца, я больше не могу. Ай-ой, злюка ты. Мне это нагадывает историю. Расскажи, татка Бобер. Так, расскажи историю. Мы так хотим послухать. Добро, я починаю. Это история про злыдня спадара Стравинского. Игнациус обудился у дренным настрое внутри темной шафы, где наставник музыки спадар Стравинский вешал оденье. А, тягом 2 месяцев, а не кропельки свежего страху. Каб вы ведали Игнациус, як усе шафавыя злыдні сілкаваўся страхам людзей. У сераду я абавязкова скаштую далікатнага страху студэнтаў спадара Стравінскага. Зіма – мая ўлюбёная пара, бо ўсе абвешаныя шведрамі і курткамі, камізэлькамі ды паліто, якія яны носіць, і ніхто мяне не адміне. Затое, калі прыходзіць добрае надвор'е, пачынаецца голад. Иду, иду. Не, спадар Стравинский, сегодня я не надевал палито. Так сказал Поль, Клементина так само, без кропельки страху у голосе. Зараз профессор будет витать малую Каролайн, цыбатого Поля и молодого Октавиуса. Я заволодую их страхом. Добрый день. Да, я потримаю скрипку, а ты повесишь палито. О, гляньте на яе. Это самая чаровная скрипачка, якую мне довелось бачить. О, что ты там робишь? Знов шафов і злыдень. Нічого лепшого не придумала, апроч гэтых замусоленых жартікаў, каб палохаць дзяцей. Дазвольце мне прадставіцца. Я Альбертына. А як цябе завуць, пачвара? А я Ігнацыус. Што ты робіш, Альбертына? Хадзі, я чакаю, трэба ж пачынаць. Да сустрэчы, Ігнацыус. І не турбуйся, я бачыла нашмат горшыя рэчы, чым шафов і злыдень. Пакуль! Здаецца, я губляю імпэт. Вы толькі паслухайце яе. Яна выдатна грае сваю партыю. Я яе так проста не адпушчу. Ігнацыус, дамовімся так. Ты мяне не напалохаеш, я ведаю ўсе гэтыя фокусы. Мяне даўно не палохаў ані адзін злыдзень. Ігнацыусу нічога не засталося, як падпарадкавацца. Прыходзілі іншыя вучні, як звычайна яны палохаліся і ўцякалі ад енкаў Ігнацыуса. Аднак Ігнацыус чакаў вяртання Альбертына. Вітанне, Ігнацыус, як маешся? Спадзяюся, не занадта галодны? Я не пададу да гэтай шафы. Мама вешае маё паліто, бо ў гэтай шафе жыве пачвара, я бачыла яго. Ты проста палахлівая мышка. Але там жыве злыдзень. Кожны раз, калі я адчыняю шафу, я заплюшчваю вочы і затыкаю вушы. Ён не даваў нам праходу, неўзабаве гэта зменіцца. Ігнацыус ніколі не даведаўся, што Альбертына сказала іншым дзецям, але з гэтага дня яны ўсе перасталі баяцца. Пакуль, Ігнацыус, бывай! Бывай, злыдзень! У Ігнацыуса больш не было страху, каб харчавацца. Ён пачаў скарачацца, павольна ўсыхаючы. Што з табой, Ігнацыус? Ты дрэнна выглядаеш. Больш няма страху, каб я мог жыць. Гэта ўсё ты зрабіла. Я не хачу, каб ты памер з голаду. Выйдзі з шафы, пачні жыць для сябе. Можа, табе сілкавацца тым страхам, ад якога людзі хочуць пазбавіцца? Пачакай, у мяне неверагодная ідэя! Поспехаў, Альбертына. Ты мая найлепшая вучаніца, і я разлічваю на цябе. Ты павінна перамагчы на конкурсе.
Теперь я не такая смелая, стоить одна на сцене, да уся тремтить, а ее маленькое сердце готово разорваться. Это дрянный приклад, страх сцены, ням-ням-ням. Не ворушайся, Игнатьис, и подрихтуйся до казочного сніданку. Смачный пах страху казытаў ноздры Ігнацыюса. Гэта быў той страх, які ён так хацеў пакаштаваць, седзячы ў шафе спадара Стравінскага. А што далей? Так, што было далей? Ну скажы, мне так страшна. За адзін вялікі ўкус Ігнацыюс паглынуў страх Альбертыны і аблізаўся з радаснай усмешкай. Ой, якая выдатная гісторыя, тата Бабёр. А што Альбертына? А як там яе канцэрт? Поўная рашучасці Альбертына засяродзілася, сціснула скрыпку, падняла смычок і пачала граць. З першых нотаў гледачы і суддзі сядзелі як зачараваныя. А Ігнацыюс? Ігнацыюс ездзіў з канцэрту на канцэрт, сустракаў вялікіх музыкаў. Альбертына стала віртуознай скрыпачкай, і Ігнацыюс абяцаў ніколі яе не пакідаць. Прыгожая гісторыя, але не надта яна страшная. Я таксама буду віртуозам. Дзе мой барабан? І мой. У нас будзе аркестр! Не, гурт! Гэта што ў вас, рок? Это музыка будучыні. Ду-ду-ду-ду, ха-ха. Нам не хапает только электрогитары. О, так, круто! Ось тады б мы пашымелі. На-на-на-на. Надта шумна. Трэба пераўтварыць гэты грукат у музыку. Для мяне гэта не шум. У гарах нашмат большы грукат. Нашмат большы. Вы пра рэха, так? Так, гэта я імеў на ўвазе. Гэта нагадала мне адну гісторыю. Раскажы нам, тата Бабёр. Добра, пакладзіце вашы інструменты і слухайце. Гэтая гісторыя называецца «Рэха Волат». Можна я пайду з табой, тата, га? Ты патрэбны тут маці, каб дапамагчы ёй прадаваць пірашкі, а рыба я сам налаўлю. Не хапала, каб ты скакаў пачаў неяк конік тоўні. Кокосовые пирожки. Калі Тоуні продаў усе пирожки, ён аддаў грошы сваёй маці і пабег. На пляжы ён пачаў углядацца ў мора, шукаючы жоўта-блакітную лодку. Але ён не мог яе знайсці. Засмучаны ён сышоў з пляжу і доўга ішоў праз зараслі кокосавых пальмаў і вялізных папарацяў. Кветкі так салодка пахлі, але Тоуні нічога не заўважаў. Ён сеў на вялізны камень, які ўпаў уніз з вяршыні гары, ды напружана думаў. Адразу за ім узвышалася вялікая і таямнічая гара. Ты пачвара! Я ненавіджу цябе! Ты пачвара, я ненавіджу цябе! Раптам яго сэрца пачало вельмі моцна біцца. Гніляк! Гіцаль! Гніляк! Гіцаль! Гэты горны волад з мяне смяецца. Вялікая гара камянёў! Вялікая гара камянёў! Мама! У гарах з'явіўся горны волад вар'ят, які ўвесь час крычаў на мяне розныя жудасныя рэчы. О, ты, відаць, сустрэў вялізнае рэха. Ты першы яму нешта сказаў, Тоуні. Сказаў, гніляк, гіцаль. Вярніся і скажы яму, што ты яго любіш, а потым паслухай, што ён адкажа. Я ніколі не асмелюся крыкнуць «Я люблю цябе» жудаснаму волату з такімі вялізнымі вачыма. Як мне гэта зрабіць? Мяне ж прымуць за дурня, калі я крыкну нешта падобнае ўслых.
Это вар'яцтва. Люди будут смеяться мне у твар. Что скажешь, га? О, тебе легко казать. Я тебя люблю. Я, ну, ты як сонце. Здається, він не чує мене. Ти пригожий, як сонце! Ти пригожий, як сонце! Фантастика! Фантастика! Ух ти! Фантастика! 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 Мама, ти мала рацію. Ти сказав йому, що ти його любиш? Я сказав йому, що... Я люблю тебе. І я тебе, Тоні. Його батько підняв його так високо у повітря, що Тоні амаль докранався до кокосів на дереві. Видиш, тата, я зустрів вельми дивного горного волота, і у нас була розмова. Розкажи мені про це. Хотіла б я пойти у високу гори. Я так само хочу одразу. Ми могли б грати там нашу музику для Риха Волота. Тата наш носить шмат таких історіяв про запас. Під своїм вялізним парасоном знов збере йо нас. І на под горой мы навкол его сядим. Для малых бобров и для всех сябров будь бобер, а победи.